Привітання, дороженькі. Я амаль не спазніўся сёння на 3 хвіліны. Не ведаю, ці будзе мне хто з гледачоў, ці не будзе. Ну, хто не паглядзіць в жывым эфире, той паглядзіць в записи. Як вам мой капелюш? Я у таким виде на минулый Новый год ходил по Батуми. Было прикольно, скажем, глядеть на реакции людей, які мяне бачили в таким выгляде. Что-то я и туды, и сюды гляжу. Хочу проверить, як тут моя трансляция ідзе на моем канале. Як завжди, не забывайте, что у меня тут бегают два партизана в выгляде вот этого партизана. И часом з'является домовых, грукае, стукае. Ну, блин, что зробишь, так бывает. Домовые это не кепские живые истоты. Нешта я таки крышку слабо осветлены. Ну, будзе и амаль як интимная обстановка. А куды собралась? Повитайся с людьми. Привитание! Привитание всем! Привитание! Все, иди гуляй. Я вот бачу, что прям два глядача. Один из которых я. Ну что ж. Який ж у меня был 24 год? Есть две версии. Короткая и долгая. Почну с короткой. Почався год як трындзец в некоторых накірунках. При гэтым в астатніх накірунках выглядала все нормально. Потым крышачку як быццам стабілізаваўся, а потым з восені паступова зноў пачаўся трындзец. Это была короткая версия. Калі хочаце пачуць больш доўгую версию, поставьте падабаечку. В принципе, расшарьте, за это буду вельмі удзячны. И у меня ажно 3 глядача. Вай. Ну, блин, уже не впустую размаўляю. Ну, а калі гаварыць про больш доўгую версию своего 24 года, то бачу зноў партизаны. Партизаны были. Это, до речи, такая штучка называется чичилаки. Такое рождественское древце. Робится з орешника, стружится и замест елок сакартвела. Потому что елки тут заборонено секчы. У принципе заборонено. Нават якія продаются з живых ялинок, то яны с лапок набитые на палку еловую. Прикольно, я такое не бачыў, шчыра кажучы, раней. Толькі бачыў здоровыя елки подобного типа, як рабілі у нас у Беларусі. Потому что там редко бывало сапраўды. О, Барейку, вітаю. О, Хмельницкі. Амаль каля моей радзімы. Прывітанне. Буду сачыць за трансляцией тут, потому что чамусьці чат не завжды показывае, хто и что мне написал. Яй-яй-яй, 4 чалавекі. А, зноў 3. Кто-то з'явіўся і знік. Так само бывае. До речі, пакуль я буду трындзець, напишите и про свой год, хто будзе глядзець. Мне цікава, як ён прашоў агулам у вас. Ну, так вось доўгая версія майго года. Год пачаўся, канешне, цікава. Я пашоў здымаць менавіта 12 ночы, як выглядае Батуми, таму што ўсе расказвалі, што гэта столькі фейерверкаў, як быццам вайна. І залезлі на дом, які быў суседам чалавек, рамантаваў, даў ключы. И мы зняли з вышыні, є у меня ролик на канале, як это выглядае. Тады я ўпершыню сутыкнуўся з тым, аж насколькі любяць
фейерверки, картвелы. Была такая прикольная ситуация, когда мы уже поздымали, як выглядае у 12:00 Батумі, як гасять фейерверки, що виглядає, як быццам тут обстрел города, як война. И вот назираю такую картину. Выходят явно семья с гостями с подъезда, становятся дзесьці, долго приладковывают салюты невеликие, такие, як рымские свечи. Дети и женщины уздовж стенки вышихтовалися, нечто назирают. Ну, я думаю, там стоянка, куча машин. Я думаю, ну, выбирают место, чтобы ничего не пошкодить. И тут в один видатный момент, хоп, и они запускают эти фейерверки, начинают стрелять один в одного. Один мужик одним, другим бегают, стреляются, ховаются. То за машину, то куди. Блин, я в перший раз убачив, як люди фейерверками лупят один в одного, а стоявшие у стенки дети и женщины им прям подтримливать «Ура! Да!» Это, конечно, было крышечку шокуючее видовище, нават лепш, чим видовище того, колькі фейерверкаў у Батумі. И кто б мог подумать, что литерально праз полмесяца я буду жить в этом доме. И в этом подъезде. Вось так бывае жартуе жыццё. Так, что у меня тут робится, пакуль так само 3 человеки. Ну что ж, то есть и поглядеть, але 4-й был, отвалился. На православное раство, якое 7 студзеня мяне былі запрасілі, як я уже маў рэпутацыю, прыгатаваць куццю і яшчэ якую-нибудь страву. І на нашай імпрэзе з калядаваннем, з канцэртам Памідорава гэта раздаць, што я, дарэчы, і зрабіў. У мяне тады была куцця па украінскаму рэцэпту, таму што нашых беларускіх, як ні дзіўна, я не знайшоў. І кісель, вішнёвы кісель. Тады было зроблена мной аж 40 порцый. С одного боку класна. Памідораў я не ведаў, у прынцыпе, калі шчыра, да этого дня, што гэта за спевак. Не слухаў ніколі. Ну, вот хто можа не поверыць, так оно было. Не слухаў, не чуў, толькі ведаў прозвішча такое. Аказалось, мужик вельмі не толькі пяе класна, а і класна працуе з публікай. Просто бомба. Сама імпрэза была класная. Здаецца, павінен быць файны настрой, але в той момент у меня якраз шоў працэс, калі у мяне псавались адносіны з дзяўчынай, украінкай, з якой я сябраваў на той момент 4 гады. Ну і як яна переехала в Нямецчыну, і вольная уже была я сюды, я вырашыў, што, ну, блин, можна дазволіць сабе закахацца. А закахаться, оказывается, ну-то просто. Але вот человек не принял, спужался этого, и все. Адносіны фактично праз пару дзён после этого скасавались полностью, потому что не, я не хочу. Ну, сказала дзяўчына, не хочу. Так вось бывае. И поэтому менавіта з гэтага боку год пачаўся у мяне гамон. Самое цікавае, что там засветился и рассеяц. Ну куды ж без рассеяца, так? Умудрился один рассеяц поломать ей все телефоны, взял под контроль и, в принципе, вымушал ее минимально знаходиться в интернете, чтобы она не падтрымлівала со мной контакты. Калі в апошняй размове, калі расходзілись, нават она написала, что гэта ён прапанаваў ёй со мной такі все ж пагутарыць, и он пришел меня спасти. Вот для этого он мне и телефоны поломал. Бляха, во, классный мужик. Мужик, дякуй, чтоб ты сдох. Таки Миколай.
Не святы, правда, зусім не святы, але Миколай. Такую падлу я, конечно, запомню надолго. Я сподіваюсь, коли-нибудь в житті я сутыкнусь с этим человеком и отдячу ему за все, что он для меня зробил. Люблю отдячивать таким людям, это просто бомба. Ну, зато после этого у меня стали разностайные махчимости подворачиваться. Мабуть, для того, чтобы я не упал в депрессию, потому что в депрессию меня тягнуло. Я, до речі, поэтому переехал у кватэру з цяперашнім сваім суседам, зноў жа Міколай, але уже беларусам. Таму што я разумеў, што аднаму мне ў той момант быць не трэба. Я буду просто ляжаць і паміраць. І ў выніку вось і гэты чалавек мяне выцягваў, плюс мой сябар Андрэй Мелешка, і на мяне то туды, то сюды, то ў мандарыны, в горы съездзіць, то на які-нибудь кірмаш, то яшчэ куды-нибудь выцягвалі і варушылі, не давалі мне упасці самому в себе. Плюс подвернулась была магчымасць попрыбіраць месяц в адным нашым беларускім бары. Цікавая была штука, і дзякуючы этой штуке я не толькі заняў себе, не толькі зарабіў некую суму невеликую, хай, але ўсё ж грошай, а яшчэ я зразумеў, што уборка гэта дакладна не маё. Нават калі я полностью, максимально напруживаюсь и роблю, як мне выдаецца, выглядае для мяне ідэальным, для іншых людзей оно таким ідэальным не выглядае. Ну, часам штосьці зрабіць і паспрабаваць в сваім жыцці, што не рабіў на постоянной основе, корыстно хотя бы для того, чтобы зразумець, твое оно ці не твое. Ну, ось я зразумеў такое про уборку. Классно сидеть на башке, широ кажучи, люблю разностайные головные уборы. И сейчас крышечку балдею от адчування, як он на башке знаходится. Плюс параллельно вернусь до того, что тады было в пачатку года, плюс до того мне прапанавалі заняться перекладом одного фильма. У нас тут є одна инициатива, они не любят, чтобы их светили, тому нават назвы не скажу, на жаль, хотя было бы добре, чтобы люди ведали. Хотя ведайте, спасылку на сайт я в описании до этого стрима оставлю, потому что в перекладе на белорусскую мову там сотни фильмов, и ну, гэта варта паглядзець. Є нават даволі новые. Просто грошей, конечно, у наших инициатив нема для того, чтобы куплять авторские правы на переклад фильмов. Поэтому там, як бы там ни было, все выглядае як пиратски. Але зроблено якісно. Люди стараются, занимаются большасць этим не по одному году. Некоторые фильмы крышечку горш перагучаныя, калі хтось толькі пачынаў. Некоторые просто шиковные на некалькі галасоў, и сайт дакладна варты увагі. И вось мне на выбор некалькі фільмаў прапанавалі перекласці, чтобы я выбраў сам, які я хочу перекласці. И я выбраў «Пчеляра». Такі файны боевичок с философским сенсом. Ну, во-первых, я сам люблю боевики, конкретно так люблю. По-другое, философию я так само люблю. Прям, як інтэлігент з старажытнага Рыма. Там же як лічылась? Інтэлігент першапачаткова значыла, што гэта чалавек, прайшоўшы вайсковую службу і маючы пры этом вышэйшую адукацыю. Гэта значыць інтэлектуал, які можа звернуць шыю пры патрэбе. Можа звернуць мозг словами, а можа звернуць шыю руками. Ну и вось поэтому взяўся перекладаць такі фільм. Мне было прапанавана на выбор дорожки, с якіх субтитрамі перекладаць 3. Ангельская, расейская
І гэты ж фільм в украінскім перакладзе, там ужо гукавая дарожка. Гэта быў вельмі цікавы досвед, багата чаму мяне навучыў па шчырасці. І яшчэ раз паказаў, што штосьці в расійскім перакладзе глядзець і чытаць не варта. Таму што калі я не ведаю, дарэчы, ангельскай мовы, але яе ведае Google перакладчык і GPT-чат, яны мне в этом так дапамагалі не кепска. І вось калі я пачаў параўноўваць расійскі пераклад з тым, як зроблены пераклад украінскай і арыгінал ангельскай, я зразумеў, што расейцы нават проста ў перакладзе баевіка замежнага прапіхваюць свае наратывы. Як, напрыклад, адзін такі момант. В арыгінале гучыць, што в любой дзяржаве є сістэма, якая сочыць за соблюдением парадка в дзяржаве. В расійскім перакладзе гучала: в кожнай дзяржаве є чалавек, які сочыць за соблюдением парадка. Адчуйце розніцу. Розніца, як здаецца мне, каласальная. І вось прыкладна 1,5 месяцы, пакуль я перакладаў, пакуль правіў, пакуль правяралі людзі, которые потым выставлялі, і не зрабілі прэм'еру. Прэм'ера быў кінапрагляд в адной з нашых прастор, якая называлась на той момант «Медыахаб». Прыйшло куча народу, было прыемна і цікава. І вось так пачынаўся мой год. Далей я назіраў весновыя пратэсты картвэлаў, вельмі часта здымаў іх фоткаў. А потым я знайшоў в канцы весны, загаварваюсь, прабачце. В канцы весны знайшоў такую штуку. Ну, я знайшоў яе не сам, просто я подумаў, што гэта вельмі хорошы варыянт зрабіць на пастаяннай аснове. Гандляваць чымсьці нашым беларускім на набережнай, якая называецца Новы бульвар тут у Батуме. Партызаны бегаюць. Ну вот што ты, ну вот што ты? Ну што? Хочаш паглядзець, што там робіцца? Я заняты. Да, мяу, мяу. О, сейчас пачуеце дамавога. Я нават хвілінку помаўчу. Блін, некі дамавы вырашыў не рабіць шуму. О, мяне глядзіць аж 4 чалавекі, включаючы аднаго мяне. Ну, уже хоць штосьці. Так, на чым я спыніўся? Ну, так вось на тым, што далей я знайшоў, што можна гандляваць на Новым бульвары на пастаяннай аснове. Гэта выглядала такім чынам. Знаходзяцца пустыя лаўкі, а лаўкі тут каменныя. Дакладней, каменная крошка, залітая бетоннай формы, і такія здаравенныя лаўкі, прыкладна 1,5 метра в даўжыню і в шырыню сантыметраў 50. І вось я са сваім сябрам Андрэем Мілешкай рэгулярна, пару разоў на тыдзень, амаль весь сезон гандлявалі. Гэта была, трэба прызнаць, удача і хорошая вынаходка, таму што гэта не толькі давала магчымасць зарабіць грошай, а гэта давала магчымасць пабачыць людзей, якіх інакш я, мабыць, наўрад ці пабачыў бы, і з імі пагутарыць, даведацца, што і як, пра каго я, а пра беларускіх турыстаў. Сюды аўтобусамі, самалётамі вельмі шмат турыстаў ездзіла. Так, не кусай мяне. Уркае і кусаецца. Ох, такая эратычная кошка. Ідзі. Я люблю іншых жанчын, чалавечых, не кацячых. І так я даведваўся вельмі шмат таго, што ж адбываецца ў Беларусі. У нас жа любяць гаварыць, што мы тут оторваны от Беларуси, все, кто в эмиграции. Мы не ведаем, не разумеем, не уявляем, что отбываецца ў Беларусі. Ну, вось я знайшоў спосаб, якім карыстаўся весь сезон, даведвацца, а што ж там адбываецца.
Шчыра кажучы, я бачыў, як мянялись людзі, тыя ж самыя турысты, як яны выглядалі і вели себе вясною, в сярэдзіне лета, ў канцы лета. Я просто бачыў, як сярод людзей становіцца большая напружанасць і страх. І гэта выклікала ў мяне пытанне. Здаецца, глядзіш, нічого толком не мяняецца. А што з людзьмі-то адбываецца? Што такое? Чаго яны становяцца некія больш запужаныя? Ну, адказаў, скажем так, я на гэта дакладных не знайшоў, толькі я свае думкі і думкі людзей, якіх распытваў на эту тэму, што ж яны думаюць. Прыйшлі да высновы все, што хутчэй за ўсё гэта накапліваецца псіхалагічная напружанасць у людзей, дзякуючы таму, што яны ўвесь час пад рызыкай і страх жывуць. Гэта явна цяжка, ведаю сам па сабе, знаходзіш у Беларусі, калі ты весь час думаеш, ці не прыпруцца к табе зранку, ці не пачнуць выламваць дзверы. І на людзей, паходу, гэта ўплыў аказвае. Былі і іншыя цікавыя рэчы в гэтым годзе. Напрыклад, я выкінуў з хаты такога аднаго чалавека, якога ведаюць як рэпер Вожык, Дмітрый Зайко. Прикольны такі мужичок, які умудрыўся сапсаваць са мной адносіны на пачатку этого года, а потым незваны прыйшоў на дзень нараджэння майго суседа. Яго пазваў чалавек, якога пазваў мой сусед. І ён не пасаромеўся, ён прыйшоў, сидзеў доўга, тачыў ляс, нават падарунка не прынёс чалавеку. Ну, я дачакаўся, пакуль разышлись большасць народу, щоб не псаваць мерапрыемства. А потым зладзіў яму спецаперацыю. Выглядала, як мне рассказывали сбоку, это так даволі эпічна, трэшова, яскрава, нават эмацыйна. Але насамрэч гэта была прадумана акцыя. Недарэмна я працаваў ахоўнікам вельмі шмат гадоў. Мне просто хацелася зрабіць так, щоб чалавек гэта запомніў, нават будучы не зусім цвярозым, на все свое жыццё, і щоб просто, калі бачыў мяне, больш стараўся да мяне нават не падыходзіць. У мяне ўсё атрымалася. Ён, калі бачыць мяне і можа не падходзіць, то ён знаходзіцца дзесьці далёка. Бачыце, партызаны ў мяне бегаюць. Адзін партызан, другі партызан. Ну, а ты павітайся, прывітанне. Партызан, ідзе. Ну, і, скажем так, было прикольно выкинуть этого человека. Треба сказать, что человек 1,90 м в той час, як я всего 1,70 м. И он настолько боязливец, что он нават малейшего супротиву не ризыкнул мне оказать. Смелый человек, просто обалдеть. А чему никто ничего не пишет? Расскажите мне крышечку про свой год 24-й. Стрым, дарэчы, я, мабыць, не буду вельмі доўгі рабіць, калі ўсё раскажу і не будзе пытанняў, то і закруглюся. Тым больш, мне заўтра запрасілі таксама на навагодні стрым на іншым канале. Калі цікава, то напішыце потым в каментах, і я тады зраблю публікацыю, в якой выкладу спасылку на той стрым. Но там людзі хочуць некалькі гадзін стрым зрабіць. Я, мабыць, офігею крышечку от того, сколько часу там придется провести. Ну, блин, ладно. Іншых вариантов, на жаль, у меня не прогляделось на это Новый год. Поэтому с задоволением проведу. Ну и вось так мой год шоу, рухаўся, дошел до осени. И осенью здарилась такая маленькая неприемность, якая по сутности не мае чаго распавядаць, і трывогі, відключэнне святла. Ну, з аднаго боку так, я разумею, але калі пакапацца, у кожнае што-то ж, все ж, мабыць, адбываецца час ад часу.
хоць штосьці незвычайнае, штосьці моцна прыемнае ці моцна непрыемнае. Таму што жыццё в такіх умовах яўна яно ідзе. Ну дык вось, вернусь да сваёй восені. Пачакайце, прачытаю. О, Маргінес, прывітанне. Выкладывай, конечно, выкладу, значит, завтра спасылку. Ну, дык вось, дошли до осені, і тут здарылась адна з катастроф этого года. Гэта не пусцілі майго сябра Мілешку падчас веззарана назад в Сакартвела. У меня были куча планаў разам з ім што рабіць. Это ледзь не адзіны чалавек, з якім рэальна можна было разам працаваць і штосьці рабіць на пастаяннай аснове, які, калі штосьці гаварыў, выконваў. Вось так вот подобрались вокруг меня тут люди, что и он самый надежный оказывался. И не пустили. Потом пачаўся перадвыбарчы працэс, які па шчырасці паламаў мне весь гандаль. В тым ліку я разлічваў на Дзень незалежнасці на кірмашы украінскім пагандляваць. Кірмаш улады Сакартвела не дазволілі. Акцыю украінцы правялі, і я в ёй удзельнічаў, без дазволу, як я потым даведаўся, на той момант я не ведаў, што это так. А кірмаш накрыўся медным талам. І з гэтага моманту мой гандаль, скажем так, пашоў зусім не в тым накірунку, в якім мне хацелось бы. Ну, вось час толькі актывізаваўся крышачку перед Новым годом. И то, по сутности, в параўнанні с мінулымі годами, что в Беларуси, як я іпэшнікам был, ремесленником, что тут, это не гандаль, это ни про что. Хотя я разумею, с такими процессами, якія сейчас в Сакартвела адбываюцца, и картвелам не до святаў по сутности, ну и белорусам, и украинцам так само, потому что все в напруженности, и все чекают, что будет далей. Магчыма, прыйдецца ўсё кідаць, цікаецца, навошта тады штосьці набываць. Чтоб просто потым кінуць, ну гэта ж не сур'ёзна, правда? Поэтому я разумею, поэтому, наколькі я ведаю, все, на што людзі сейчас трацяць, гэта альбо на самоадукацыю, сваё здароўе, хто можа, альбо правесці час на якіх-то імпрэзах, в якіх-то барах, чтоб засталось штосьці вось тут і вось тут на будучыню. Эмоцыі, щоб можна было атрымаць тое, што не адбяруць, што не прыйдзецца кідаць, таму што это застанецца ўспаміну назаўжды. Ну, в прынцыпе, вось так в асноўным мой год і прайшоў. Яшчэ адзін, конечно, мінус вялікі і катастрофа – гэта закрыццё медыахаба. Была классная простора, где весь час отбывались кинопрогляды и іншие наши импрезы. И там уласник его вельми профессийно до всего подыходил, и он весь час включался в процесс. Например, ніколі не забуду кірмаш, який адбываўся перед Новым годом мінулым и перед Рождеством в этой самой просторе. И он нават сам удзельнічаў в тым, як здымаў рекламу и куды выкладаў, и сам в відэа таксама здымаўся, запрашаў людзей на кірмаш. Ну, бачна было, что человеку далёка не пофиг. Называть не буду, потому что я нават не ведаю, ці хоча ён гэтага, не пытаў па шчырасці. Але чалавек вельмі варты, і я спадзяюсь, што ён дзе-небудзь яшчэ што-небудзь арганізуе падобнае. Магчыма, пазней тут, а магчыма, в той самай Польшчы, куды ён, хутчэй за ўсё, я думаю, хоча выехаць. Ну, таму што такія людзі без справы сидзець не павінны. Ну, і, в прынцыпе, па вялікаму рахунку, вось такі вось год. Ён быў вельмі кантрасны. Было дофига хорошего, было дофига нехорошего. Хорошего было больше,
насправді. І чекаємо наступний год, що він нам принесе. Час покаже. Ну і буду удячний, коли напишите хоть крышечку штосьці потім в коментах. Расшарите это видео. Ну и коли хто не в Беларусі і не підписаний, хто поглядить, то підпишитесь. Стрим я, мабуть, полгодинки. Стрим я буду сканчивать, потому что все рассказал, здається. І перед Новим годом не хочу зусім займати вельми довго вашу увагу. Приємно було всім, хто долучився. Мой постоянный глядач з Хмельницкого, Барейка, огроменный дякую, что весь час реагуешь, приходишь и под видео, под публикации. Мне є ще задума, до речі, коли-небудь я все збираюсь. Думав зробити це сьогодні, але не буду. Поговорити про свій канал, про те, яким він був, є, і які магчимі перспективи, що я з ним хочу робити. Але гэта размова не будзе веселая вельмі, поэтому перед Новым годом я ёй псаваць настрой нікому не буду. Што ж, даражэнькія, дзякуй, што прыйшлі, паглядзелі, да пабачэння. Спыняю трансляцыю. Ну так вот, хопить.